Євангелле паводле Мацвея. Убачыўшы натоўп, Езус узышоў на гару, а калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя. І, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны будуць суцешаны. Шчаслівыя лагодныя, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны будуць насычаны. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны спазнаюць міласэрнасць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога убачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць названыя сынамі Божымі. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць, пераследаваць і усяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах.